Добрый день! Сёння 20 верасня і мы пачынаем агляд навінаў за тыдзень, якія адбыліся на Аршаншчыне. Да друку рыхтуецца кніга па гісторыі футболу на Аршаншчыне. Прапановы выканкаму па горадабудаўніцтве не надта падабаюцца аршанцам, але чыноўнікам усё адно. Караткевіч усё яшчэ самы папулярны беларускі пісьменнік, высветлілі ў інстытуце сацыялогіі і пацвердзілі на Беларусьфільме. Гэтыя ды іншыя навіны глядзіце ў сённяшнім выпуску. Сённяшнія навіны дастаткова пазітыўныя, але зусім без мінору не абышлося. У мінулую пятніцу ў Аршанскім раёне на трасе М1 адбылася аварыя. Каля 7 раніцы мужчына ехаў на ровары ўздоўж дарогі, што на трасах у прынцыпе забаронена цяперашнімі правіламі. Цяжкагрузныя фуры на вялікай хуткасці могуць здзьмуць лёгкі ровар. Нешта падобнае адбылося 13 верасня. Мужчына патрапіў пад фуру і загінуў на месцы здарэння. Яшчэ адна аварыя адбылася 16 верасня на вуліцы Цеміразева ў Воршы, але афіцыйная інфармацыя ад ДАІ пра гэтае здарэнне так і не з'явілася. З гэтага можна меркаваць, што ў аварыі ніхто не пацярпеў. У Воршы ўсё яшчэ працягваецца шум вакол двух скончаных грамадскіх абмеркаванняў. Першае абмеркаванне тычыцца зменаў на вуліцы Дзяржынскага ў вакзальным раёне. Тут выканкам хоча пабудаваць вялікі жыллёвы комплекс з 10павярховымі дамамі на месцы прыватнага сектару. Але ж не ўсе жыхары прыватнага сектару хочуць пераязджаць з гэтага раёну ў Навабуды Мурашнікі. У вакзальным раёне склалася вялікая ініцыятыўная група жыхароў, якая пратэстуе супраць планаў выканкаму. У выніку выканкаму давялося прызнаць, што першыя грамадскія слуханні ў гэтым пытанні прайшлі з парушэннямі, таму чыноўнікі абвесцілі другія. На другіх грамадскіх слуханнях многія людзі зноў выступілі рашуча супраць будаўніцтва, паказваючы на парушэнні і неадпаведнасці з планам. Але адмысловая камісія пры выканкаме, не зважаючы на аргументы людзей, усё ж рэкамендавала праект да рэалізацыі. Жыхары раёну плануюць працягваць абскарджваць гэтую рэкамендацыю. Другі праект выканкаму – гэта будаўніцтва вялікага флагштоку на супрацьлядовага палацу. У тлумачэнні выканкамаўцы пішуць, што флагшток стане месцам прыцягнення і цікавым аб'ектам для турыстаў, але складана нават уявіць, якому турысту можа быць цікавы гэты аб'ект, улічваючы, што дакладна такі самы флагшток ёсць у Гомлі і такі самы плануецца пабудаваць у Віцебску. То бок аршанскі флагшток не будзе чымсьці арыгінальным, таму нават на гэтым этапе не зразумела, чым ён здолее прыцягнуць турыстаў. Затое на яго будаўніцтва выканкам плануе патраціць, улічваючы кошт праекту, як мінімум 1 800 000 даляраў. Аглядаючы каментары пад публікацыямі гэтай інфармацыі на розных старонках, бачна, што аршанцы не разумеюць, навошта траціць такія грошы на справу, якая не прынясе ніякай карысці грамадству. Справа нават не ў тым, што на флагштоку будзе вісець чырвона-зялёны сцяг, што робіць праект пабудовы чыста прапагандысцкім, а ў тым, што ў Аршанскага раёну вялікі дэфіцыт бюджэту. Атрымліваецца, патэнцыйна карысным праектам улады адмаўляюць, матывуючы адмовы недахопам сродкаў, а на прапаганду не толькі трацяць вялікія грошы, але і спілавалі ў парку герою мноства дрэваў да таго, як абвясцілі грамадскія слуханні. Атрымліваецца, слуханні яшчэ не пачаліся, а ўлады ўжо рыхтавалі пляцоўку пад ухвальнае рашэнне. На гэтым тыдні стала вядома, што ў суседнім Дубровінскім раёне зліквідуюць вялікую гаспадарку Каманіна. Яе далучаць да суседняга калгасу. У мінулым гэтая гаспадарка нярэдка трапляла ў судовыя зводкі. Так, летась за крадзеж атрымалі тэрміны намеснік кіраўніка гаспадаркі і галоўны аграном Каманіна. Іх абвінавацілі ў крадзяжах збожжа. У чэрвені ў судзе апынуўся кіраўнік гаспадаркі Віталь Салянік. Ён падаў пазоў супраць Дубровінскага выканкаму за тое, што яму не выплацілі грошы. Цікава, што цяпер гаспадаркай паводле сайту выканкаму кіруе Александр Калько, які ў 2018 годзе быў асуджаны па карупцыйным артыкуле разам з бухгалтаркай іншай гаспадаркі, у якой яны тады працавалі. Разгляд карупцыйнай справы адбыўся і ў Аршанскім судзе. На лаве падсудных апынулася Інна Галубкова, намесніца старшыні Талачынскага выканкаму, якая прапрацавала на гэтай пасадзе больш за 10 гадоў. Была дэпутаткай абласнога савету і ўзначальвала мясцовую суполку Саюзу жанчын. Пакуль вынікі суду невядомыя. Наблізімся да станоўчага. Сацыёлагі Акадэміі навук паглядзелі, якія кнігі цікавяць беларусаў у бібліятэках. Па-першае, варта адзначыць, што людзі шмат ходзяць у бібліятэкі краіны. А па-другое, найбольш часта беларусы ходзяць у бібліятэкі па мастацкую літаратуру. Ну і тое, што павінна падмацаваць і палашчыць наш аршанскі патрыятызм. Найпапулярнейшым беларускім пісьменнікам у бібліятэках застаецца аршанец Уладзімір Караткевіч. На другім месцы Васіль Быкаў. Папулярнасць і актуальнасць Караткевіча ўскосна пацвярджае і тое, што праз 40 гадоў пасля смерці пісьменніка на Беларусьфільме рыхтуецца новая экранізацыя раману «Чорны замак Альшанскі». На мінулым тыдні студыя апублікавала прадмову фільма, а яшчэ раней адбыўся закрыты перад праглядкі на стужкі з удзелам журналістаў. Але моцна цешыцца не варта. Фільм зняты на расейскай мове.
Да выдання падрыхтаваная кніга «На старт і ў тэмпе. Летапіс аршанскага футболу». Выданне пачынае аповед ад першага зафіксаванага ў нашым горадзе паядынку ў 1918 годзе і сканчаецца сённяшнімі часамі. На 400 старонках тэксту утрымліваецца каля 100 выяваў. Рэканструкцыя строяў гульцоў, партрэты футбалістаў і трэнераў, архіўныя дакументы. Аўтар займаўся даследаваннем і напісаннем кнігі амаль 13 гадоў, седзячы ў розных архівах і размаўляючы з многімі дзейнымі асобамі. У кнізе будуць надрукаваныя шмат цікавых, а месцамі нават смешных выпадкаў з жыцця аршанскіх футбалістаў розных часоў і камандаў. На гэтым тыдні абвешчаны перадзаказ кнігі на пляцоўцы «Гронка». Спасылка на старонку, дзе збіраюць грошы на выданне, будзе пад гэтым відэа. Калі вы за мяжой, то ўжо можаце заказаць друкаваны асобнік кнігі з дастаўкай або з магчымасцю забраць яго на прэзентацыі. Калі вы ў Беларусі, можаце пасля ахвяравання грошай атрымаць PDF-версію выдання. Калі вам цікавая гэтая тэма, усе неабходныя дэталі будуць па спасылцы пад гэтым відэа. Ужо ў суботу, 21 верасня, у фармаце інтэрв'ю Аршэў падрабязней раскажа пра змест кнігі і чым яна каштоўная ўвогуле для гісторыі беларускага спорту. Не прапусціце наша відэа, а лепш падпішыцеся на наш канал, калі для вас гэта бяспечна. Да новых сустрэч у суботу і на наступным тыдні.